Глава 4. Як мы ўжо адзначалі, папуасы не складалі якой-небудзь дзяржавы. Жылі яны паасобку, сваімі родамі, не мелі сталых зносін з суседзямі, а калі сустракаліся з імі, дык большай часткай у сварцы. Часта дужэйшы род падначальваў сабе бліжэйшыя ваколіцы, але хутка магло быць наадварот, і адносіны ўвесь час мяняліся. Род Какаду налічваў чалавек 400 народу, разам з жанчынамі і дзецьмі. Хаціны іх былі раскіданы па абодвух берагах маленькага ручая, на ўзгорках. Большасць будынкаў стаяла проста на зямлі, і толькі некаторыя былі пабудаваны на невысокіх слупках. Стрэхі з плеценага пальмавага лісця, сцены з галля. Зразумела, ніякіх акон не было, толькі адна дзіра, якая служыла дзвярмі. Дзверы гэтыя ніколі не зачыняліся, бо не было каму і не было чаго красці. Толькі адзін больш вялікі дом меў дзверы, бок скрыні ад тавараў з англійскімі надпісамі. Як і калі трапіў сюды гэты кавалак цывілізацыі, невядома. Не ведаў, мусіць, і сам гаспадар дома, правадыр роду. Але найбольш выдатны быў другі будынак, велізарны, на высокіх слупах і з высокай вежай, нібы царква. На канцы вежы развяваўся пук пер'я какаду, знак усяго роду. Гэта была цікавейшая установа папуасаў, Умкамаль, які можна было б параўнаць з нашым клубам. Тут жылі нежанатыя мужчыны, а жанчыны нават і блізка не падпускаліся. Тут адбываліся розныя сходы і нарады. Сюды прыходзілі госці і падарожнікі. Вядома, толькі мужчыны. Тут мужчыны праводзілі ўвесь свой час. Курылі, ляжалі, спявалі. І цяпер тут было досыць народу, а ў другіх месцах вёскі зусім мала. Асабліва кідалася ў вочы адсутнасць жанчын. Па вуліцы бадзяліся свінні і сабакі, якія мелі права свабодна заходзіць ва ўсе хаты. Відаць было яшчэ некалькі курэй, якіх жыхары трымаюць галоўным чынам дзеля пер'я, і больш ніякіх адзнак гаспадаркі, нават ані кавалка апрацаванай зямлі. Ля адной хаціны сядзела жанчына і шукала нешта ў галаве свайго гаспадара. Перад многімі дамамі стаялі нейкія платформы на 4 слупах. На іх таксама ляжалі і сядзелі па аднаму ці па некалькі чалавек мужчыны. Тут яны адпачывалі, гутарылі. Гэта былі ўжо ўласныя дамовыя месцы адпачынку для жанатых мужчын, бо ў хаце ім не давалі спакою свінні і сабакі. Сюды таксама жанчыны не дапускаліся, і толькі ў выключных выпадках у знак пашаны ім дазвалялася пасядзець пад платформай. Вось з лесу падышлі 2 жанчыны, відаць, матка з дачкой. Усё адзенне іх складалася з адной спадніцы вышэй калень, зробленай з чароту. На спіне, зачапіўшы вяроўку за лоб, яны неслі па цяжкай вязцы таро, расліны, якая тут замяняе нашу бульбу. Амаль уся праца па гаспадарцы ляжыць тут на жанчынах. Коней няма, і ўсе цяжары пераносяцца жанчынамі гэтым спосабам. Так што ў іх на лобе нават выціскаюцца раўкі ад вяроўкі. Дома яны адрэзалі вялікія клубні таро, загарнулі ў лісце і паклалі ў гарачы попел. Калі яны спякліся, абчысцілі ад гарэлых лісцяў і растаўклі ў кашу, замяшаўшы з вадой. Зрабіўся вельмі ліпучы клей. Гаспадыня паставіла яго ў куток хаты, а адтуль узяла другі гаршчок з такім самым клеем кашай, якая прастаяла ўжо 2 дні і ўкісла. Гэтую ўжо гатовую кашу яна панесла да гаспадара, які сядзеў на платформе з госцем. Яны запусцілі па 3 пальцы ў гаршчок, а каб каша вельмі не цягнулася, накруцілі і наматалі яе на руку і пачалі павольна ласавацца. Прыйшла дадому і суседка, жонка госця, таксама з вязкай таро,
ды яшчэ з малым дзіцянём на руках. Свінні, угледзеўшы гаспадыню, кінуліся да яе, сталі верашчаць, ціскацца, як пестуны. І сапраўды яны былі пестуны. Папуаскія жанчыны няньчацца з імі, як у нас важная пані з сабачкамі. Папуаска палажыла дзіцяня каля хаты, ухапіла адно маленькае парасё, пачала мілаваць яго і карміць сваімі грудзьмі. Гэта лічыцца самым звычайным з'явішчам, якое еўрапейскія даследцы не раз наглядалі. Паклапаціўшыся па гаспадарцы, жанчыны зноў пайшлі ў лес. Насустрач ім ішлі другія жанчыны і дзеці, таксама з вязкамі. Значыцца, недзе там было іх поле ці агарод. Папуаскія агароды звычайна знаходзяцца далёка ад сялібы, часам за 3-4 кіламетры, у больш вільготных месцах, бо самі яны селяцца ў сушэйшых. Падрыхтоўваюць зямлю усе агулам, талакой, і тут ужо галоўным чынам працуюць мужчыны. Праца гэта пры іх умовах страшэнна цяжкая. Трэба высечы, выкарчаваць і выпаліць лес, перакапаць зямлю, зрабіць які-небудзь плот. І ўсё гэта блізка, што голымі рукамі, калі не лічыць розных там сукоў, каменных сякер, касцяных нажоў, і толькі можа на ўвесь род некалькіх сапраўдных сякер і нажоў. Ворыва адбываецца такім чынам. Мужчыны становяцца ў рад з каламі ў руках. Яны ўбіваюць гэтыя калы ў зямлю як мага глыбей. Потым разам нахіляюць іх і выварочваюць груды зямлі. За імі ідуць жанчыны. Яны разбіваюць груды маленькімі драўлянымі рыдлёўкамі і выбіраюць карэнні і траву. За імі ідуць дзеці. Яны ўжо канчаткова пераціраюць зямлю рукамі. Гэтая праца выконваецца талакой. А потым ужо кожная сям'я робіць сабе грады паасобку. Але зрабіўшы гэтую працу, мужчыны лічаць сябе вольнымі ад усіх іншых гаспадарчых абавязкаў. Далей працуюць ужо толькі жанчыны, а мужчыны, як мы бачылі, адпачываюць. Жанчына з'яўляецца нібы карыснай хатняю жывёлінай, і багатым лічыцца той бацька, які мае больш дачок. Разводзяць яны какосавую пальму, таро, бананы, ямс, як проса, тытунь. У кожную пару года што-небудзь паспявае, так што гаспадары карыстаюцца свежымі пладамі і гароднінай круглы год. Але цяжкія ўмовы працы не даюць ім пазбыцца голаду і галечы. У Ум-Камалі тым часам сядзела і ляжала чалавек 15 мужчын. Апранутыя яны былі адным толькі фартухом, ды на руках і нагах былі кольцы. 5 чалавек сядзела каля агню і курылі цыгарку з зялёнага тытуню. Кожны зацягваўся раз і перадаваў свайму суседу. Цыгарка не хацела гарэць, і кожны раз трэба было яе запальваць зноў. Папуаскія франты шмат часу трацяць на свае зачоскі. Больш, чым добрыя нашы паненкі. Так, адзін з іх на працягу 2 гадзін працаваў, каб з дапамогай трэсачкі паставіць старчаком кожную валасіну паасобку. А каб яны так трымаліся і далей, ён перацёр галаву мокрай чырвонай глінай. Другі тым часам абляпіў галаву вапнай. Праз дзень ці 2 вапна злазіла, і тады валасы рабіліся на некалькі дзён светлымі. Дзеля гэтай красы варта было папрацаваць. Старэйшыя мужчыны рабілі тое самае і са сваімі бародамі. Потым яны ўтыркалі ў валасы пер'я какаду і пеўня, і нават нейкія грабяні з бамбуку, якія ўжываюцца тут толькі мужчынамі, а не жанчынамі. Гэтыя самыя грабяні ўжываюцца яшчэ як відэльцы ў часе яды. Зрабіўшы зачоскі, яны доўга цешыліся і выхваляліся адзін перад адным на зайздрасць сваім суседзям. Праўда, і другія мужчыны былі не горш аздобленыя. Напрыклад, адны каралі з сабачых зубоў, чаго вартыя. Нездарма жанчынам забаранялася насіць такія каралі. Яны мелі права насіць толькі 2 зубы ў вушах, як у нас завушніцы.
Але было нешта яшчэ важнейшае, аб чым жанчыны нават не маглі і думаць. Гэта клык вепра. Яго мелі права насіць толькі мужчыны. Абсталяванне клуба складалася з нараў, зброі і вялікай колькасці чалавечых чарапоў. Усе яны былі размаляваны і віселі ў кожнага над галавой. У куце стаяла вялізная фігура чалавека. Тэлум, зробленая з дрэва ў памяць нейкага старадаўняга героя, і ўрэшце ля дзвярэй стаяла пустая калода, якая служыла барабанам. Гук гэтага барабана азначаў якое-небудзь вялікае здарэнне, і чуцён быў далёка навокал. Ходзяць чуткі, што Муку думаюць пайсці на нас, казаў адзін з мужчын. Муку – гэта суседні род, з якім какаду заўсёды былі ў варожых адносінах. «Я буду вельмі рады здабыць яшчэ некалькі чарапоў», – сказаў Франт з вапняй галавой. «Але чаму Мапу чакае? Пасланцоў усё яшчэ няма». Мапу быў правадыр роду какаду. Ён лічыўся не толькі самым дужым і храбрым мужчынам, але і самым разумным. Ён меў дачыненне да еўрапейскай цывілізацыі. Дзверы яго хаты былі, як мы ведаем, з дошчак ад еўрапейскай скрыні і нават з надпісамі, якія мелі цудоўную сілу. Апрача гэтага ён меў еўрапейскую камізэльку, якую апранаў ва ўрачыстых выпадках. Але ж самае галоўнае было тое, што ён не баяўся еўрапейскай цывілізацыі, а наадварот імкнуўся да яе. Гэта ён паслаў тых двух гандляроў, якія прамянялі сваё золата на гарэлку. Мапу ведаў, што самая страшэнная зброя белых – гэта гром. Разам з тым ён ведаў, што больш за ўсё на свеце белыя любяць золата. Вось ён і надумаўся выкарыстаць сваё бескарыснае золата. Праўда, ён яшчэ не ведаў, як уладаць гэтым громам, але досыць і таго, што ён не пабаяўся сам мець яго. Ён ужо не лічыў яго цудоўнай сілай і спадзяваўся якім-небудзь чынам даведацца, як з ім спраўляцца. «Калі мы будзем мець гром, тады забяром усіх суседзяў», – сказаў адзін з таварыства. «Наш Мапу – вялікі правадыр», – дадаў другі. У гэты момант прыбег адзін хлапец і сказаў, што ідзе нейкі чужы чалавек, чорны, але зусім як белы. Усе паўскаквалі, ухапілі зброю і пабеглі за ім. «Вось там», – паказаў хлапец. Папуасы стаіліся і пачалі чакаць. Сярод дрэў па сцежцы спакойна набліжаўся чалавек, чорны, але ў еўрапейскім убранні. Дзіўна было тое, што ён, здавалася, не меў аніякай зброі. Чытачы, пэўна, здагадаліся ўжо, што гэта быў місіянер Саку. Калі ён падышоў блізка, папуасы выскачылі і акружылі яго. Але незнаёмец не здзівіўся, не спалохаўся. «Хто ты?» – запыталіся ў яго. «Я Саку», – спакойна адказаў ён. Хаця большасць былі яго аднагодкамі, але за 10 год забыліся аб ім, тым болей, што ён жыў з імі нядоўга. «Адкуль і куды ты ідзеш?» «Іду да какаду, дзе я жыву і дзе засталася мая маці», – сказаў Саку. «Ці жывая яна?» Цяпер ужо некаторыя прыпомнілі яго, апусцілі зброю і па-прыяцельску усміхнуліся. «Жывая, жывая! У Мапу! Ідзём!» Загаварылі яны, хто ведаў яго, потым звярнуліся да тых, хто не ведаў ці не памятаў Саку і сказалі «Макрай». Пасля гэтага слова і астатнія заўсміхаліся і зрабіліся ласкавымі. Тут нам трэба ухіліцца некалькі ў бок, каб растлумачыць таемнае слова «макрай», бо яно мне мае вельмі цікавы і глыбокі сэнс. Мы ведаем, што і да гэтага часу у капіталістычных краінах еўрапейцы з пагардай ставяцца да так званых каляровых людзей, асабліва да чорных. У культурнейшай Амерыцы негры не маюць права ехаць у трамваі разам з белымі. Негры-дактары, інжынеры, вучоныя таксама застаюцца нераўнапраўнымі. Што ж тады казаць пра сапраўдных чорных людзей, афрыканскіх неграў, аўстралійскіх папуасаў? Іх ужо і зусім за людзей не хочуць лічыць. Ва ўсіх кнігах яны апісваюцца як звяры,
якія толькі і думаюць аб тым, каб з'есці белага. А ўжо такіх чалавечых якасцей, як дабрата, удзячнасць, вернасць, сумленне, у іх нібы і не бывае. Большасць еўрапейцаў нават цяпер так думае. А як было, скажам, гадоў 50 назад? І вось у той час знайшоўся адзін рускі даследчык Міклуха Маклай, які захацеў бліжэй пазнаёміцца з жыццём такіх першабытных людзей, захацеў падысці да іх як свой чалавек. Ён прыехаў на Новую Гвінею, высадзіўся на пустынны бераг і застаўся там адзін. Убачыўшы папуасаў, ён пайшоў да іх без зброі, каб паказаць, што не мае ніякіх злых намераў. Папуасы не ведалі, што і думаць, убачыўшы такі цуд. Былі моманты і вельмі небяспечныя для Міклухі Маклая, але шчырасць і любоў яго да гэтых цёмных, адсталых людзей перамаглі ўсю іх варожасць і лютасць. 3 гады з перапынкамі пражыў Маклай адзін сярод папуасаў. Ён прывёз ім розныя прылады, сякеры, пілы, нажы, гаршкі. Навучыў карыстацца імі, навучыў больш карыснаму спосабу земляробства, нават прывёз ім некалькі кароў, коз. І што ж, гэтыя звяры не толькі не зрабілі яму нічога дрэннага, але палюбілі яго як брата. Калі падышлі да гэтых дзікуноў па-людску, то і ў людаедаў у двукоссях знайшліся любоў, удзячнасць, дружба, сумленне і іншыя чалавечыя якасці, якіх часта не хапае і сяму-таму з заходніх еўрапейцаў і амерыканцаў. Мала таго, імя Маклая яны вымаўляюць Макрай, засталося ў папуасаў для азначэння добрага чалавека наогул. Сучасныя папуасы, пэўна, не ведаюць, адкуль у іх узялося слова «макрай». Але нам варта ведаць, бо гэтае слова гаворыць не толькі аб рускім чалавеку, Міклуху Маклаю, але і аб чалавечнасці наогул. Маці Саку жыла ў Мапу, нібы як жонка, нібы як нявольніца. Пасля таго, як яе захапілі ў палон, як яна страціла, апрача мужа, яшчэ і сына, яна не хацела ўжо нікуды ўцякаць, прызвычаілася і жыла тут не горш, як дома. Калі яе паклікалі і падвялі да сына, яна не хацела даваць веры сваім вачам. Ён зусім не быў падобны ні да таго 12гадовага хлопчыка, якім яна яго памятала, ні да сучасных хлапцоў яго таварышаў. Увесь яго выгляд, асабліва адзенне, былі чужыя, ад белых. Але ёй адразу зрабілася цёпла на душы, і слёзы паказаліся на вачах, калі Саку абняў яе і сказаў на іхняй роднай мове: «Мама, як я рады, што мы сустрэліся». Выйшаў Мапу, высокі, плячысты мужчына з страшэннай галавой, ад якой ва ўсе бакі тырчалі валасы і з галавы, і з барады, і з вусоў, і з шыі. Пер'е какаду і райскай птушкі ззяла як жар, а на грудзях, апрача сабачых і дзікавых зубоў, віселі яшчэ і чалавечыя. А на абодвух плячах былі вялікія рубцы, зробленыя сумысля. Хлопчыкам разразаюць скуру, некаторы час перашкаджаюць ёй загойвацца, а потым, калі загояцца, застаюцца гэтыя пачэсныя, шырокія і глыбокія рубцы. Ён здзіўлена паглядзеў на Саку і звярнуўся да маці. «Дык гэта твой сын, што ўцёк? Не можа быць. Я жыў у белых і шмат чаго ад іх пераняў», растлумачыў Саку, бачачы, што Мапу недаверліва глядзіць на яго. «І громам уладаць ты ўмееш?» – запытаўся Мапу. Саку здагадаўся, аб чым гаворыць правадыр, і сказаў: «Ведаю, але яны мяне навучылі нікога не забіваць». «Як так нікога? І ворагаў?» – здзівіўся Мапу. «І ворагаў трэба любіць. Бог, вышэйшы дух, казалі яны, які стаіць над усімі намі, загадвае, каб усе людзі любілі адзін аднаго. А калі вораг пачне цябе біць? Падстаў яму другую шчаку, як сказаў Бог белых людзей Христос», – з пачуццём адказаў Саку, уздымаючы ўгору вочы. Усе прысутныя здзіўлена паглядзелі адзін на аднаго, а ў правадыра мільганула думка: ці не вар'ят гэта які?
А можа, белыя знарок яго падаслалі, каб ён тут угаворваў усіх не супраціўляцца, быць пакорнымі і любіць ворага нават тады, калі ён цябе б'е, ды яшчэ падстаўляць яму другую шчаку. «Гэта цябе так навучылі белыя?» – сурова запытаўся Мапу. «Так, яны навучылі», – спакойна адказаў Саку. «Ну, а самі яны не забіваюць, падстаўляюць другую шчаку?» – насмешліва спытаў правадыр. «Не ўсе выконваюць загад Бога, але трэба маліцца, каб ён змякчыў сэрцы іх. А ты можаш памаліцца, каб і сэрцы памякчэлі, і яны нас не крыўдзілі?» «Не заўсёды Бог слухае нас. Ён лепш ведае, што патрэбна. Але, вядома, я павінен маліцца аб гэтым», – сказаў місіянер. Пры гэтых словах Мапу павесялеў. Гэтага хлапца можна скарыстаць. Ён можа памаліцца, як яго там навучылі, і вораг будзе мяккі, ласкавы. «Ну, а можаш ты памаліцца свайму Богу, каб і муку памякчэлі?» – запытаўся ён зноў. «Усе людзі аднолькавыя перад Богам», – адказаў Саку. «І з усімі ён можа зрабіць, што захоча. Ці будуць гэта белыя, ці чорныя». Хітры Мапу зараз жа склаў сабе ў галаве добры план. Вось гэты дзівак памоліцца, муку зробяцца мяккімі і пакорнымі, а ён тады цап і забяры іх усіх у свае рукі. Гэта будзе нават лепш за гром. Што белыя маюць вялікую сілу, што яны ўладаюць і громам, і агнём, і вадой, гэта ўсім вядома. Але якім чынам яны гэтага дасягнулі, ніхто тут не ведае. І вось, на шчасце, з'явіўся гэты чалавек, які прайшоў усю навуку белых, які ведае, як звяртацца да іхняга Бога. Ці можа яшчэ каму так пашанцаваць, як роду какаду. І правадыр пажадаў, каб адзначылі гэты дзень урачыстасцю. Мапу хацеў яшчэ больш схіліць на свой бок гэтага дзіўнага чалавека, які атрымаў магутнасць белых і разам з тым быў свой. На палянцы, крыху далей ад вёскі, расклалі вогнішчы, нацягалі свіней і асабліва сабак, якія лічацца найсмачнейшай стравай. Папуаскія сабакі невялікія, з кароткай гладкай поўсцю і стаячымі вушамі. Яны ціхія, нясмелыя, ніколі не гаўкаюць, а толькі выюць. Жывяцца галоўным чынам расліннасцю, асабліва какосавымі арэхамі. Мусіць, за гэтым і мяса іх крыху смачнейшае за мяса нашых сабак. Прынеслі варанага бобу, таро, ямсу, перапечак з хлебнага дрэва, якія пякуцца на гарачых камянях. Саку тым часам меў магчымасць перагаварыцца з маткай. Але, нягледзячы на 10гадовы перапынак, яны не мелі аб чым доўга гаварыць. Матка нічога не магла сказаць, апрача таго, што яна жыве ў Мапу. Як ёй жывецца, яна і сама добра не ведала, бо лёс папуаскай жанчыны ўсюды аднолькавы. Саку ж, з свайго боку, пачаў быў тлумачыць аб сваім жыцці, адукацыі, галоўнае, аб хрысціянскай веры. Але хутка заўважыў, што матка нічога не разумее, нават не цікавіцца, ды і наогул яна пазірала на яго неяк боязна. Зразумела, ён і сам ведаў, што адразу выратаваць матчыну душу нельга, што прыйдзецца доўга, паступова асвятляць яе. Тым часам грамадзяне рыхтаваліся да свята. Чаплялі на сябе ўсё, што толькі было. У многіх жанчын на плячы былі нейкія плямы, быццам ад даўнейшай балячкі. Гэтыя плямы таксама наўмысле робяцца для прыгажосці, як мужчынамі рубцы. Дзяўчынцы гадоў 13 прыйшоў час надаць гэтую прыгажосць. Матка ўзяла маленькі гарачы вугольчык і палажыла яго дачцэ на голае плячо. Заскварылася скура, застагнала дзяўчынка, сцяла зубы, заварушыла пальцамі, але стаяла на месцы. Яна павінна была так цярпець, пакуль вугольчык не зробіцца попелам. А каб ён не згас, матка дзьмухала на яго. Ідучы міма, Саку убачыў гэтую сцэну, не вытрымаў і скінуў вугольчык. «Што ты робіш?» – сказаў ён матцы. «За што ты мучыш дзіця?» Матка паглядзела на яго, як на вар'ята, і пачала лаяцца. Нават дзяўчынка таксама была незадаволена.
Але жанчыны прыбіраліся дарэмна, толькі, як кажуць, за кампанію. Яны не мелі права прымаць удзел у святкаванні. Усе святкаванні адбываюцца без іх. Як мужчыны, таксама і жанчыны з дзецьмі перакананы, што калі б яны толькі паглядзелі на ўрачыстасць, з імі абавязкова здарылася б якая-небудзь бяда. Асабліва небяспечнай для іх была музыка. Дзе там граць? Нават бачыць музыкальныя прылады яны не павінны былі, і калі тыя выпадкова траплялі ім на вочы, самі ўцякалі, бо шчыра верылі, што ад гэтага ім пагражае няшчасце. Тым часам ля вогнішчаў адбывалася вялікая падрыхтоўка. Паклалі 2 бервяны, паміж іх паставілі шмат гаршкоў. Прынеслі прывязаных да жэрдкі свіней, закалолі іх пікамі. Сабак жа проста бралі за заднія ногі і разбівалі ім галовы аб дрэвы. У гаршкі спачатку палажылі зялёнае лісце, каб страва не прыгарала, потым сталі класці па кавалку мяса. Некаторыя улажылі асабліва смачную страву – яшчарак і змей, разрэзаных уздоўж. Для прыправы, хто меў, дадалі жукоў, вялізных павукоў і тлустых чарвякоў. Гэтыя чарвякі, вусені, нават сырыя лічацца найсмачнейшай стравай. Самай жа галоўнай прыправай лічыцца соль, якой тут зусім няма. Яе здабываюць з дрэў, якія доўга былі ў моры і насыціліся соллю. Такія дрэвы яны выменьвалі ў суседзяў, што жылі бліжэй да мора. Зразумела, здаралася гэта рэдка. Кавалкі дрэў палілі на асобным вогнішчы і попел ужывалі як соль. Кіраваў усёй справай Мапу. На ім была самая ўрачыстая вопратка, еўрапейская камізэлька, і ён адчуваў сябе ў ёй не горш, як цар у сваім каранацыйным адзенні. І відаць было, што ўсе яго падуладныя адчувалі тое самае. Толькі Саку, зірнуўшы на такую фігуру, апусціў галаву і усміхнуўся. Зразумела, Саку, як пачэсны госць, павінен быў сесці побач з правадыром. Калі мяса згатавалася, Мапу ўзяў рукамі вялізны кавалак і даў Саку першаму. Гэта было знакам вялікай пашаны да місіянера. Пакуль елі розныя стравы, пачалася падрыхтоўка да самага галоўнага частавання. Гэта было пітво, так званае кэу. Для прыгатавання яго ўжываецца адна расліна з пароды перцу. Прынеслі вязкі гэтай расліны, і маладзейшыя пачалі жаваць яе і пляваць у гаршок. Праца была марудная, дзеля гэтага частку аднеслі да дзяцей, каб яны дапамагалі. Калі ўсё перажавалі, тады дадалі вады, працадзілі праз траву і далі крыху пастаяць. Пакуль скончылі яду, гарэлка настаялася. Мапу наліў першую шклянку з бамбуку і таксама паднёс Саку першаму. «Не, гэтага я не магу», – рашуча адмовіўся Саку. «Наш закон не дазваляе». Хаця гаспадарам і непрыемна было, але яны вельмі не прымушалі. Закон дык закон. Тады другія падставілі свае бамбукавыя чаркі. Відаць, пітво было звярынае, бо шмат у каго вочы на лоб павылазілі. Але адразу адчувалася, што гарэлка зрабіла ўплыў. Некаторыя нават стаяць цвёрда ўжо не маглі. Закусілі бананамі і бататам, салодкая бульба. Тады Мапу устаў і звярнуўся да народа з прамовай. «Вось наш брат Саку. Ён уцёк ад нас і доўга жыў з белымі. Ён даведаўся аб іх сіле. Ён ведаў іхняга духа. Ён можа папрасіць яго, каб ён дапамог нам, як дапамагае белым. Саку можа папрасіць духа, каб Муку не маглі супраць нас ваяваць, і мы тады забяром іх усіх. Хай грае музыка». Народ закрычаў ад радасці, падняўся шум, гам. Саку вельмі здзівіўся, пачуўшы такія словы, і ўстаў, каб растлумачыць народу, у чым справа. «Браты», – пачаў ён казаць, – «праўда, што ў белых я пазнаў вялікага духа, які ўладае ўсімі намі, як белымі, таксама і чорнымі. Праўда, што вялікі дух усё можа, але…» Пачуўшы аб тым, што вялікі дух усё можа зрабіць і, значыцца, дапамагчы ім,
Народ зноў пачаў крычаць, вітаць Саку, здымаць зброю. «Смерць муку, знішчым іх!» – чуліся галасы. «Браты!» – пачаў ужо крычаць Саку напружаным голасам. «Вы памыляецеся, вялікі дух не дапамагае рабіць забойстваў». Але задаволены народ не чуў, што ён кажа. Ведалі толькі, што нешта добрае, і ад гэтага яшчэ больш шумелі. Тым часам падышла музыка і танцоры, і ўся ўвага накіравалася на іх. Саку сеў і горка ўсміхнуўся. Няшчасныя, цёмныя людзі, думаў ён, маюць у галаве толькі адно, каб забіць свайго ворага. Нялёгка будзе растлумачыць ім, што самае галоўнае – выбавіць сваю душу, але з дапамогай Бога я выканую свой абавязак. На сярэдзіну выйшлі 4 танцоры. Кожны ад плеч да калень быў захутаны пальмавымі лісцямі, якія надавалі ім выгляд звычайных коп сена, толькі на 2 нагах. Але самае галоўнае – гэта велізарныя страшныя маскі, якія закрывалі ўсю галаву да плеч. Маскі былі размаляваны ў розныя колеры і мелі жудасны выгляд. На высокіх вострых шышаках развівалася пер'е. Заіграла музыка. Адзін роў праз велізарную бамбукавую дудку даўжынёй 2 метры. Роў і завываў ён так, што здавалася, быццам 100 папуаскіх сабак пачалі свой канцэрт. Другі свісцеў у пусты какосавы арэх, у якім былі прасвідраваны 2 дзіркі. Трэці дзьмуў у маленькую свісцёлку, а 4 біў у калоду барабан. Быў і больш далікатны інструмент на манер трашчоткі. Мноства чарапашак было прывязана шнуркамі да дубца. Музыкант махаў гэтай пугай, і ад гэтага чарапашкі ляскаталі. Пад гэтую музыку танцоры тупаліся сюды-туды ды нахіляліся. Але людзі глядзелі вельмі уважліва, бо танцоры азначалі духаў памёршых, продкаў і лічыліся таемнымі вышэйшымі істотамі. Пасля гэтага афіцыйнага і святога танца пачалі саматужныя скокі. І да самага позняга вечара весяліліся гэтыя дзеці прыроды. Саку, як шаноўны госць, начаваў у Ум-Камалі. Ужо ўсе паснулі, а ён стаяў на каленях і горача маліўся, каб Бог дапамог яму выбавіць душы сваіх братоў. Над галавою яго шчэрылі зубы чалавечыя чарапы, а насупраць у кутку стаяла драўляная статуя – Тэлум. Працяг будзе. Да пабачэння.